Передовые методики и реабилитация детей навод у самых безвыходных выпадках. У гэтым накірунку чвэрць стагоддзя паспяхова працуе Магілёўскі абласны цэнтр медрэабілітацыі дзяцей-інвалідаў і хворых дзяцей псіханеўралагічнага профілю. Штомесяц тут на суперсучасным абсталяванні праходзяць реабілітацыю па паўсотні дзяцей з усёй вобласці. І важна, усё гэта прыносіць вынік. На початку 2000-х Магілёўскі абласны цэнтр медрэабілітацыі дзяцей першым у Беларусі стаў дапамагаць маленькім пацыентам па метаду мікрапалярызацыі галаўнога мозга. Гэта ўздзеянне невысокай сілай тока. Эфектыўная методыка ўжо лічыцца тут традыцыйнай, бадай што з новым абсталяваннем заўсёды працаваць лепш. Эта процедура применяется у наших пациентов при нарушении речевого аппарата, при задержках психомоторного развития, гиперактивности, у деток с ДЦП. А гэта подарунок спонсору и абсолютная новинка центра – аппарат для аудио-визуальной стимуляции, распрацовка белорусских навуковцев. Ён уплывая на центральную нервовую систему, прозглядельные и слыховые анализаторы. Добра подыходить для нейрогенных расстройств и детей с рассеянной увагой. Маленький пациент видит либо картинки, либо даже видеоролики там есть, заложены они в программу. И все это происходит на фоне шума. Шум напоминает шум морского прибоя. Увогуле уся реабілітацыя ў цэнтры строіцца па прынцыпе гульні. Інавацыйная распрацоўка, якая дапамагае падлеткам адчуць сябе сапраўдным трансформерам – экзаскелет. Ставіць на ногі тых, у каго падаецца і шансу не было. У перспектыве падобны тренажор мяркуюць набыць і для меншых пацыентаў. А на гэтым занятку дзеці распрацоўваюць верхнія канечнасці. Тренажор Армео дапамагае малым з паталогіямі канечнасцяў ці пасля траўм, калі аказаліся пашкоджаны нервы. Ад пачатку гэтага года ў цэнтры да пацыентаў з парушэннем апорна-рухальнага апарата дабавілася катэгорыя дзетак з генетычнымі захворваннямі і паводніцкімі і псіхалагічнымі расстройствамі. Все 25 лет мы просто открыты для того, чтобы максимальное количество детей получило ту помощь, в которой они нуждаются. Это и дети-инвалиды, это и дети, которые вдруг стали нуждаться в реабилитационной помощи. Это и родители их, это и маленькие дети, которые выросли с проблемами и помочь эти проблемы преодолеть – это наша задача, с которой мы в течение 25 лет справляемся. Подяковать один одному за укладенные силы на протягу 25 год пленной штаденной працы для здоровья детей урачи вырашили невеликим капустником. Узгадали лепшие моменты под музычные нумары от самих работников и навученцев гимназии колледжа имя Глебова со шчырыми пожиданиями поспехов у реабилитации деток. А планов и напрацовок для реализации новых проектов и методик хопите еще не на один год. Кристина Кранкевич, Миколай Соболев, новина региона.